Вітаю вас! У эфіры «Беларусь-3» навіны культуры. Завершыўся 17-й нацыянальны фестываль беларускай песні і паэзіі. Наша каманда ўвесь гэты час працавала для вас змаладзечна. І зараз пра падзеі апошняга дня фестывалю. У сёмы раз вызначылі лепшых юных выканаўцаў беларускай песні. На сцэне Палаца культуры адбыўся гала-канцэрт адкрытага конкурсу юных выканаўцаў эстраднай песні «Маладзічок-2017». Нашы карэспандэнты наведалі гэтае мерапрыемства. Падрабязнасці ў сюжэце. У канкурсантаў амаль ніякага хвалявання. Яны і так пераможцы. Яшчэ ў сакавіку тут жа ў маладзечні прайшоў асноўны этап конкурсу. Але аргкамітэт вырашыў упершыню назваць уладальніка гран-пры адкрытага конкурсу маладых выканаўцаў эстраднай песні «Маладзічок». Ад гэтага моманту іх аддзялялі 2 месяцы падрыхтоўкі і напружанага чакання. І ў апошні дзень фестывалю песні і паэзіі журы нарэшце прыняло рашэнне. Магіляўчанка Злата Рыжика вышла до гэтай перамоги больше за 2 года. Я на прошлом молодничке участвовала, но, к сожалению, не была не очень готова и не заняла ничего. Я усердно готовилась, и я, когда услышала, как начали говорить мою манеру исполнения джаз, мое имя, у меня сразу слезы, потому что это было серьезно неожиданно, и я очень счастлива. Я очень этого долго хотела, и вот моя награда. Але за поспехам маленькіх зорак стаіць яшчэ і складаная праца педагогаў, падбор матэрыялу, праца над вакалам і вобразам, і журы не магло не ўлічваць такі важны складнік поспеху. Мы тут спорили не просто о том, кто лучше, кто хуже, хотя порой это было, а спорили, что можно дать, какой сигнал дать руководителям, потому что, когда мы оцениваем ребят, вы не думайте, что мы оцениваем детей, мы работу руководителей, насколько они точно подобрали ребенку репертуар, насколько они его точно подготовили, подвели. Конкурс ладзіцца раз на 2 гады. Сёлетні 7-й па ліку і 3-й у рамках нацыянальнага фестывалю песні і паэзіі. Арганізатары адзначаюць, што нарэшце знайшлі аптымальны фармат маладзічка і спадзяюцца, што ён стане падрыхтоўкай кадраў для будучых дарослых маладзечанскіх фестываляў, каб нацыянальная песня гучала ў маладзечні вечна. Плошча каля кінатэатра «Радзіма» стала месцам для ўсенароднага чытання класікі і класікаў. Да 135-годдзя з дня нараджэння песняроў Янкі Купалы і Якуба Коласа кожны, хто жадаў і ведаў на памяць вершы нацыянальных паэтаў, мог выйсці да вольнага мікрафона і прадэманстраваць свае ўменні. Прафесійных паэтаў ужо з уласнымі творамі запрасілі на паэтычную гасцёўню «Красуй Беларусь». Яна прайшла ў малой зале Палаца культуры. Параіцца мне з кім? Нікога навакол, сябры няма даўно. Ну а зараз крыху пра тое, чым сёння жыве культурная прастора нашай краіны. 3 жаночых ролі, 6 мужчынскіх, 4 акты, пейзаж, шмат размоў пра літаратуру, мала дзеяння, 5 пудоў кахання. Так апісваў гэтую п'есу сам Чэхаў. Купалаўскі паказвае легендарную чайку. Рэалізаваў гэты амбіцыйны праект на сцэне нацыянальнага драматычнага мастацкі кіраўнік тэатра Мікалай Пенігін. Прэм'ера адбылася ў 2015 годзе, а праз год спектакль атрымаў нацыянальную тэатральную прэмію ў намінацыі «Найлепшы спектакль тэатра драмы». П'еса пра тое, што ў чарговы раз наша цывілізацыя павінна знікнуць разам з усім жывым на планеце. Аднак людзі, якія жывуць у гэтым кроткім свеце, працягваюць цешыць свае эга, нібы тая зямля вечная. Канцэрт зорак беларускай эстрады, падапечных беларускага дзіцячага хоспіса і маладых людзей з інваліднасцю з усёй Беларусі заўтра на сцэне рэспубліканскага палаца прафсаюзаў. Цягам 4 месяцаў удзельнікі праекта запісвалі песні ў студыі. У выніку ўжо выйшаў дыск з гэтымі запісамі, а заўтра яны прэзентуюць свае работы для публікі на сапраўднай сцэне. У сталіцы разгарнуўся 3-й канапа-маркет. Маркет беларускай дызайнерскай мэблі і прадметаў інтэр'ера. Ён працуе ў палацы мастацтваў. У экспазіцыі выставы продажу аўтарскія сталы, крэслы, кансолі, стэлажы, прадметы інтэр'еру, аксесуары для захоўвання асабістых рэчаў, тэкстыльныя аксесуары для хатняй гаспадаркі, інтэр'ерны жывапіс, фларыстыка. Сусветная прэм'ера гэтага балета адбылася ў Хельсінкі ў 1982 годзе. Шлях да галоўнай балетнай сцэны краіны доўжыўся амаль 33 гады. Прэм'ера адбылася толькі ў 2015 годзе. Заўтра Вялікі тэатр Беларусі запрашае на маленькага прынца, балет кампазітара народнага артыста Беларусі Яўгена Глебава.
Гэты спектакль новы погляд і на музыку Глебава, і на гісторыю, якую расказаў Антуан де Сент-Экзюпері. Харэографам-пастаноўшчыкам маленькага прынца выступіла Александра Тихомирова. З нагоды 25-годдзя дыпламатычных адносін Італіі і Беларусі ў арт-холе Рэспубліканскага тэатра беларускай драматургіі працуе выстава работ удзельнікаў фотаклуба «Дженсана ди Рома». Гэта ўжо другая выстава гэтага аб'яднання ў Беларусі. У новых работах акцэнт зроблены на адным горадзе, які ў меншай ступені патрабуе рэкламы, але ў большай ступені заслугоўвае ўвагі гэта вечны Рым, апеты класікамі сусветнай мастацкай культуры. Фотографы паказваюць адценні вечнага горада ад заходу да світання. Рок назаўжды. У музеі гісторыі музыкальнай і тэатральнай культуры адкрылася выстава рэтра-электрагітар, якія былі зроблены ў савецкіх рэспубліках у другой палове 20-го стагоддзя. Акустычныя, паўакустычныя, сола і бас-гітары, таксама мікрафоны, педалі гітарных эфектаў і клавішныя інструменты 60-х-80-х гадоў. Сярод найкаштоўнейшых экспанатаў гавайская электрагітара, выпушчаная ў 1959 годзе ў Маскве, якая дала пачатак вытворчасці электрагітар у СССР. Выстава будзе працаваць да верасня. Дзень Святой Троіцы для хрысціян з'яўляецца адным з самых галоўных рэлігійных святаў. Адзначаецца пяцідзясятніца хрысціянамі штогод у розныя дні, але заўсёды на 50-й дзень пасля Вялікадня. Пра тое, як праходзіць гэты дзень у Германіі, даведаемся з наступнага сюжэту. Такая конная працэсія праходзіць праз горад Бад Кёцинг, што на паўднёвым захадзе Германіі ўжо 605 год запар. У ёй бяруць удзел больш за 900 коннікаў. Гэта самае маштабнае шэсце ў Еўропе. Так тут адзначаюць свята Пантекастіі, 50-го дня пасля Вялікадня. Also der Ritt ist ganz toll, wenn's Wetter mitspielt. Паездка незвычайная, надвор'е цудоўнае, а ўражанне, калі едзеш праз прыгожую баварскую мясцовасць, гэта сапраўды вельмі добрыя пачуцці. Паводле легенды, у 1412 годзе каталіцкі святар паехаў у маленькую царкву пад Бад Кёцингам, каб прычасціць чалавека, які паміраў. Гэтыя месцы тады кішэлі разбойнікамі, і ў мэтах бяспекі святара суправаджалі некалькі мясцовых жыхароў. Усё скончылася шчасліва, і маладыя людзі пакляліся здзяйсняць такую паездку кожны год. І сёння пад правадырствам біскупа Рэгенсбурга вершнікі па традыцыі накіроўваюцца да царквы, размешчанай за 7 кіламетраў ад Бад Кёцинга. Кожны год паглядзець на маляўнічае дзейства збіраюцца дзесяткі тысяч гледачоў. Гісторыя пра папялушку сутыкнулася з жорсткай рэальнасцю. Дэспатычны канцлер зусім не рады таму, што яго адзіны сын і спадчыннік Фердынанд палюбіў простую небагатую дзяўчыну. Такая завязка спектакля «Каварства і каханне», што прадстаўляе брэсцкі акадэмічны тэатр драмы. Нямецкі драматург Фрыдрых Шылер стварыў трагедыю «Каварства і каханне» у 18 стагоддзі. Час змяніўся, але, як і раней, кіпяць супярэчнасці, якія хвалявалі Шылера стагоддзі таму. Тым часам Гомельскі абласны драматычны тэатр падрыхтаваў «Чуму» – трагікамедыю па матывах п'есы Якуба Коласа «Антос лета». Перайначаны на сучасны лад спектакль выкрывае чуму як хваробу, што кранула кожнага з нас. І неважна, у якім выглядзе чума пагрукае ў дзверы. У выглядзе чаркі, шпрыца або цыгарэты. Галоўная яе зброя – гэта слабасць чалавека. Паглядзець варыянт выратавання вы можаце сёння ў Гомельскім драмтэатры. Яшчэ адна новая выстава разгарнулася ў Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў. «Мінулае здзейсненае». Серыя партрэтаў, зробленых Александром Веледзімовічам у перыяд з 2010 да 2015 гадоў. Гэта фатаграфіі нашага часу, створаныя амаль тут і цяпер. Візуальная мова, абраная аўтарам, чорна-белыя выявы, квадрат, сярэдні фармат з першага моманту падманваюць гледача, надзяляюць партрэты якасцю класічнай фатаграфіі. Гэты абдуманы крок стварае момант даверу паміж малюнкам і гледачом, і партрэты пачынаюць валодаць магіяй, бадай, архіўнай фатаграфіі. Выстава будзе працягвацца да 1 ліпеня. Віцебскі цэнтр сучаснага мастацтва прадстаўляе праект Івана Русачака і Эміля Зінько «Кропка, лінія, пляма». Выпускнікі факультэта мастацтваў Гродзенскага універсітэта імя Янкі Купалы у сваім праекце дэманструюць 3, на першы погляд, найбольш простыя
першыя элементы, кропку, лінію, пляму. Тыя, у сваю чаргу, даюць пачатак будынку, з'яўляюцца вытокам усіх дзеянняў і ўтвараюць своеасаблівы чарцёж універсум. Камунікатыўная прастора, створаная аўтарамі, становіцца пунктам перасячэннем розных відаў мастацтва – жывапісу, графікі, інсталяцыі, відэаарта. Новы выпуск праекта «Майстэрня. Гісторыя аднаго мастака» прадстаўляе гісторыю галоўнага мастака Вялікага тэатра Беларусі, уладальніка медаля Францыска Скарыны, дзяржаўнай прэміі Рэспублікі Беларусь Александра Касцючэнкі. Колькі разоў ён спрабаваў уладкавацца ў Вялікі тэатр, каго лічыць галоўным рэжысёрам у сваім жыцці і навошта ён прымушаў акцёраў Горкаўскага рыхтаваць яечню. «Майстэрня. Гісторыя аднаго мастака» заўтра ў 19:50 на Беларусь-3. Самая удачная постановка – та, которую ты еще не поставил. Учора стала вядома імя пераможцы нацыянальнага конкурсу маладых выканаўцаў беларускай эстраднай песні «Маладзечнасць-2017». І сёння мы сустрэліся з уладальніцай гран-пры і прыза імя Мулявіна, прадстаўніцай Мінскай вобласці Вольгай Булай. Дзень добры, Вольга. Віншуем вас з перамогай. Здравствуйте, спасибо огромное. Як прайшла ноч пасля конкурсу? Вы знаете, не спала. Поспала буквально 2 часа, потому что, честно говоря, я до сих пор не могу поверить в то, что это произошло именно со мной. Победа на таком престижном конкурсе, на таком важном для меня конкурсе. Калі абвяшчалі імёны пераможцаў, нешта падказвала, што зараз прагучыць ваше імя? Была надежда. А вот, вы знаете, чувство, оно было смешанным. Я чувствовала и в то же время сомневалась. Потому что все конкурсанты, они достойны на самом деле победы. Они все очень интересные и индивидуальные. А які творчы шлях был у Вольги Булай да Маладзечна? Вы знаете, с самого раннего детства я мечтала быть врачом. И никогда не думала, что свою жизнь свяжу с музыкой, потому что думала, что нужно в жизни приобретать серьезную профессию. И совершенно случайно моя мама нашла конкурс республиканский, назывался он «Звонкая раница». Это было в 2014 году. Я поехала туда, и результатом было гран-при республиканского конкурса. В октябре месяце я также попробовала свои силы на Белазовском аккорде, в Жодино проходил конкурс. И результатом стало тоже гран-при. И я думала, нужно еще. И моя педагог предложила в этом году поучаствовать в этом конкурсе. И я поняла, что выход на сцену, когда ты видишь такое количество зрителей, вот это мое. Як падкрэслівае маэстра Фінберг, засталося толькі 2 конкурсы, дзе выканаўцы выступаюць у суправаджэнні аркестра. Гэта Маладзечная і Славянскі базар у Віцебску. Як гэта спяваць з аркестрам? Вы знаете, сложно и в то же время очень комфортно, потому что когда выходишь на сцену и за тобой сидят музыканты, чувствуется дух и чувствуется поддержка. Поддержка на самом деле моральная и очень здорово. Ну, безумоўна, ёсць далейшыя планы. Якія конкурсы, фестывалі плануеце наведаць? Вы знаете, сейчас я очень вдохновлена. И поскольку на этом конкурсе я не исполняла авторские песни, я хочу найти своего композитора, с которым я буду сотрудничать, и хочу песню свою, для того, чтобы, может быть, в дальнейшем участвовать на Славянском базаре, попробовать себя там, потому что вот первый этап уже пройден, хочется выше. Дзякуй, Вольга, і каб павялічыць ваш рэпертуар, тэлеканал «Беларусь-3» запрашае вас прыняць удзел у праграме «Наперад у мінулае». Очень приятно, спасибо огромное за такую возможность, спасибо за беседу. На сёння гэта ўсё. Глядзіце калейдаскоп навін культуры не толькі на тэлеканале «Беларусь-3», але і на нашым YouTube-канале. Да сустрэчы!